У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня костел католицкий отзначає ушпамін у нас у нашій архідієцезії Найсвятейшої Панни Марії, в образ якої ми ушановуємо у Ченстахові. Матки Божої Ченстаховської, так ми називаємо цей образ. Величний образ, який володарить стільки сот годов над этой часткой земли, не только над усей землей, знаний образ. Інтенція этой святой мши Ксьонський молиться і просить здоров'я, Божої ласки, опіки Богородиці, дару Духа Святого для Олега, Наталі, Арсенія, Єлизавети. Я молюся за Григоріанську святую мшу, за померлого Станіслава Лисого. Перепросим Бога за все наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком, занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, да Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный, милосердный Боже, Ты дал своему народу наисвятейшую Панну Марию, и як дивосную допомогу и оборону, отдаючи пошану Маті Твоего Сына, у ей цудовным образец Ченстаховы просим Тебе, учини ласкаво, каб мы на земле отважно боронили веру, а в небе прославляли Твою перемогу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Дайте. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашае сэрцы Духа Сына Свайго, які ўсклікае: «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слово Божие. Ты великая слава нашего народа, Ты великая слава нашего народа. Великий Пан и годный великой хвалы у городе нашего Бога, Его святая гора, цудовная услыша, радость всей земли. Ты великая слава нашего народа. Як ми чули, так і вбачили у городі Пана могуття, у городі нашого Бога, Бог умацує Його навеки. Ты великая слава. Разважаем, Боже, про Твою милосердность посеред святыни Твоей, як імя Твое, Боже, так и хвала Твоя, аж до межа земли,
правица Твоя наполнена справедливостью. Ты великая слава нашего народа. Окружите Сион, обойдите его, полечите ягоные вежи, каб расповести иншим поколениям. Бог — это Бог, наш Бог навеки вечные. Ты великая слава нашего народа. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Витай, полная ласки, Пан с тобою, благословленная Тыми женщинами. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейській було вяселля, і маці Єзуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Єзус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Єзуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Єзус: «Жанчына, ці гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх даверху, і кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля», і панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Праз заступніцтва Маці Божай Чэнстахоўскай прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молимся за увесь Божий народ, каб ён, спадзяючыся на дапамогу Маці Касцёла, імкнуўся да нябеснай айчыны. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб яго служэнне адрадзіла у свет у новой евангельской любови. Тебе просим. Молимся за святароў, каб яны сваім жыццём сведчылі аб святасці Бога і абвяшчалі яго збаўленне. Тебе просим. Молимся за тых, хто вагаецца у сваёй веры, каб яны перамаглі цяжкасці і умілавалі крыж Хрыста. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутных, каб мы з радостью дякували Богу за Его бесконцые дары. Тебе просим. Молимся за памерлага Станіслава, каб пасля цярпення ў зямнога жыцця добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Молимся, просячы здароўя, Божай ласкі, апекі Багародзіцы
даруй Духа Святого для Олега, Натальи, Арсения и Елизаветы. Тебе просим. Боже, выслухай наши просьбы и учини, как мы, умацаванные опекой Богородицы, с чистым сердцем служили Твоей спрадвечной любови. Праз Христа, Пана нашего. Утекamy. Благословен Ти, Пані Боже, всього світу, дякуючи Твоїй щодрістю, ми отримали хліб, плод землі, праця рук людської. Щоб благословен Ти, постійно. Благословен Ти, Пані Боже, всього світу, дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали хліб. Отримали вино, плод виноградной лозы, праца рук людских, а керами от века наставили нас напоем духовным, благословлен Ты, Боже, навеки. Прими, Пане Боже, нас, які стоїм перед Тобою, Духу, погорся, спокой, серце наших, перекручень, помикай, буде Тобі, Господи. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Прими и просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносить, как про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы, были выслуханы просьбы кожного человека. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Христа, Твайго Сына, наш і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчанне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы ў другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго Станіслава, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні, калі Хрыстус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых. Бо, убачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе без конца праз Хрыста нашага Пана, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши,
Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак супакою. Супакой з Тобою і з Духом Твоим. Супакой з Тобою. Тебе так само. Супакой з Тобою. Хорошо, молодец. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Які береш. Пане Єсу Христе, нехай прийняття тіла і крові Твої не буде мені насущне суждення, але з милосердності Твоєї нехай оповарять і оздоровляє мою душу і тіло. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Благословленая ў лоне Панны Марыі, якое насіла Сына Айца Спрадвечнага. Єзу. Возьми, поставь сюда, так осторожно. Молимся, ласкавый Боже, мы приняли евхаристичный посил. У день успомину Найсвятейшей Панны Марии, які ушановуем в образе Ченстаховским. Учини, каб мы верно шли за яе прикладом
и отдано служили справе нашего откупления праз Христа, Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душа уснують по світі. Амен. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний Отець, і Син, і Дух Святий. Идите в упокое Христа. Побеяние наш